Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так. У меня такое отчувание, что нам удалось запуститься. Сябры мои. Вы не поверите, но вот. О, няўжо ж это мы уже тут. Так, прывітанне ўсім, хто ўжо там. Папрашу традыцыйна пацвердзіць мне, што у нас усё добра. Маецца на ўвазе з гукам, потому што, як бачыце, у нас сёння новая штука, непрадбачаная абсалютна. Называецца мікрафон. Гледзячы на тое, што у нас, в прынцыпе, мікрафонаў з самага пачатку былі спробы падключыць іх, але это былі крышку іншыя мікрафоны. Бачу, што 3 чалавекі глядзяць, такое быць не можа. Просто вот усіх вітаю, вельмі рады. Вот, і спадзяюся сёння надта не затрымліваць, скажем так, па часе, таму што вельмі цікавая і аб'ёмная тэма, сябры. А тэма наша Борхес і буддызм. Папярэдне яшчэ хацеў бы вярнуцца да мінулай тэмы, так, да нашага Бонды. Ну, фактычна з стрыму пра Бонды пачаўся цыкл мае бодхісаттвы, у якім я буду расказваць пра такіх самых значных для сябе мысляроў, пісьменнікаў. І пачаўся з Бонды, таму што менавіта Бонда дадае адно з найлепшых вызначэнняў, што такое бодхісаттва. Вось мы казалі пра ягоную філазофію, і, як заўсёды яно бывае, у канцы самая цікавая думка прыходзіць, калі вы памятаеце вось гэту ягоную анталогію, уяву сусвету, так, дзе ўсё існуе толькі імгненне, вельмі натхнёнае буддызмам, так, дзе фактычна існуе пэўнае такое забыццё, недзе там паралельна і гэтак далей. Ну, адным словам, я падумаў задняй думкай, што это даволі так нагадвае сучасны інтэрнэт. Вось, хаця гэта ягоная канцэпцыя ўзнікла яшчэ да фактычна распаўсюджання сацыяльных сетак, але ўжо ў эпоху інтэрнэту яна мае некаторыя рысы, вось гэта ягоная уява сусвету, светабудовы Бонды, яна мае пэўныя рысы інтэрнэту, так, што фактычна інтэрнэт такая прастора, дзе ўсё існуе толькі імгненне. Ну, вось, калі мы так заўважым, як мы ўспрымаем напрыклад, ну там навіны, так, нейкія. Вось, у інтэрнэце, то мы, вядома, можам усвядоміць, што час дзеяння нашай увагі, ён вельмі кароткі. Вось, і, адпаведна, час існавання гэтых фактаў таксама вельмі кароткі. Вось, ну, для гэтага нам, напэўна, трэба быць паслядоўнікамі школы йогачара. Вось, такімі крышачку суб'ектыўнымі ідэалістамі. Окей, але зараз не пра гэта. Сённяшняя тэма Борхес і буддызм. Калі раптам нейкія памехі, калі ласка, пішыце цяпер, таму што потым такой магчымасці ўжо не будзе. Ну, вот. На всякі выпадак пастаўлю на бэкап запіс. Дарагія сябры, каб не зацягваць, паколькі даволі шмат у нас матэрыялу, адразу пачнём з цытаты. Борхес. Проза 18 стагоддзя найлепшая ў гісторыі французскай літаратуры. Вальтэр варты захаплення. Сабату. Яны выказваліся з вялікай дакладнасцю, Борхес, і з вялікай жарсцю, выдатнае стагоддзе. Я цяпер даволі шмат чытаю тагачаснай французскай літаратуры, прыкладам аповесці Вальтэра. За асалодай прачытаў Карла XII. Эпічная кніга. Сабату. Цікава, што адбылося з усімі гэтымі энцыклапедыстамі. Зноў тыповая пісьменніцкая падвоенасць між іхнымі намерамі і тым, што ў іх выходзіць. Узяць Дыдро. Ягоная белетрыстыка поўная жахаў. То бок, дэманы, якіх асветніцтва адмаўляецца і падымае на смех, з'яўляюцца ў раманах як свайго кшталту помста, фурыяў несвядомасці. І чым больш рацыянальнае мысленне, тым страшнейшая помста. Борхес. Далёка не трэба хадзіць, калі ласка, французская рэвалюцыя. Сабату. Так, у імя розуму пазбавілі галоваў, палову Францыі.
Калі чуеш, як тэарэтыкі прамаўляюць у імя чалавека з вялікай Ч, пачне дрыжаць. Тады чалавекаў з малой Ч альбо гільятынуюць, або катуюць у канцлягерах. Борхес. Не памятаю, который письменник сказал «Les idées naissent douces et vieillissent féroces». Ідэі нараджаюцца рахманамі і стареюць раз'юшанымі. Сабато. Прыгожа сказана. Апроч таго, гісторыю заўжды рухаюць наперад мысляры. Борхес. Так, мяркую, уся гісторыя чалавецтва спакойна магла ўзнікнуць з несур'ёзнай балбатні ў кавярні, з чагосьці падобнага, хіба не? Сабату. Выбачайце, але мяне закранула цытаваная вамі фраза. Згадайма, колькі жорсткасцяў было ўчынена ў імя Евангелля і колькі жудасцяў учыніў Сталін у імя камуністычнага маніфесту. Борхес. Вось дзіва. У выпадку буддызму нічога падобнага не адбылося. Сабато. Скептычным тонам. Але ж, Борхес, скажыце, вы ўсур'ёз цікавіцеся буддызмам? Я маю на ўвазе як рэлігіяй. Або ён мае для вас значэнне толькі як літаратурная з'ява? Борхес. Мне здаецца, што буддызм крыху менш непраўдападобны за хрысціянства. Абодва смяюцца. Борхес. Ну, добра, я, бадай, веру ў карму. А вось у рай і пекла? Не. Сабато. У любым разе, калі яны існуюць, іх мусяць насяляць даволі нечаканыя людзі. Нейкі час смех заглушае словы, абодва весяляцца. Бароне, гэта журналіст, які рабіў гэтую гутарку. А што вы думаеце пра Бога, Борхес? Борхес. З урачыстай іроніяй. Гэта найвышэйшае стварэнне фантастычнай літаратуры. Усё прыдуманае Уэлсам, Кафкам ці По нішто ў параўнанні з прыдумкамі тэалогіі. Уява дасканалай, на ўсё здольнай, усімагутнай істоты насамрэч фантастычная. Сабато. Так, але можа існаваць недасканалы Бог. Бог, які не валодае сваім рамяством, які не здольны запабегчы землятрусам. Ці Бог, які спіць і сніць кашмары, або пакутуе ад прыступаў шалу, такіх як эпідэміі, катастрофы, Борхес, або мы. Смяюцца. Гэта цытата з публікацыі дыялогаў паміж Хорхе Луісам Борхесам і Эрнесто Сабато. Кнігу выдаў Орландо Бароне, журналіст, і самі па сабе дыялогі адбыліся ў 1974 годзе, а кніга выйшла ў 1976. На той момант Хорхе Луісу Борхесу 77 гадоў. І, як мы бачым, адну з тэмаў, якую яны закранаюць у дыялогу, а яны закранаюць безліч тэм, з'яўляецца буддызм. І мы усведамляем, што Сабато, які, в прынцыпе, добра ведаў Борхеса, але ніяк не мог паверыць, ці, я не ведаю, ніяк не мог зразумець, што Борхес усур'ёз цікавіцца буддызмам. Я думаю, што гэта даволі звычайная рэакцыя многіх нашых інтэлектуалаў такого заходняга узору, які, ў прынцыпе, не надта разумеюць, што ў гэтым буддызме ці там наогул у гэтай усходняй філасофіі, што это там такога ўжо надзвычайнага, чаго няма ў нас. Вось. Але вельмі цікавы дыялог, вельмі цікавая публікацыя, не самая вядомая. Вось, як бы, два пісьменнікі, ну, напэўна, самыя, ну, калі яшчэ Картасара дадаць, натуральна, то гэта вось будзе такая самая важная тройца аргентынскіх аўтараў 20-го стагоддзя, так? З іх Эрнесто Сабато найменш вядомы, на жаль, у нас, але ён напісаў даволі важныя кнігі. Вось адразу ягоная першая кніжка «Тунель», вось, «Эль-Тунель», яна была, ну, проста вось перакладзена на ўсе мовы, это фактычна караценькая навела, але яна вельмі патрапіла у плыню экзістэнцыялізму, і Камю, і Сартр вельмі так пра яе адгукаліся прыязна.
Вось пасля гэтага ён напісаў шэраг раманаў, такіх як пра герояў і магілы, і Абадон эль-экстэрмінадор, это Абадон знішчальнік, так. Вось. Адным словам, вельмі рэкамендую. Апрача гэтага ён пісаў эсэ таксама на філасофскую тэму. Ён быў фізік па адукацыі, дарэчы. Вось. І працаваў над ядзернай бомбай вось, у Францыі і ў 1938 годзе перажыў такі вось асабісты крызіс, сышоў з навукі і заняўся літаратурай. Але не пра гэта. Яны з Борхесам сябравалі, хаця іхныя погляды адрозніваліся, эстэтычныя, палітычныя. Вось. Але гэты дыялог усім рэкамендую, ён надзвычай цікавы. Дык вось сённяшняя тэма это будзе Борхес і будызм, як вы зразумелі. Чаму Борхес? Вось, у чым ягонае значэнне для мяне асабіста? Вось, ну, вып'ю чайку і адразу скажу. Як я ўжо казаў, тэма цыклю мае бодхісаттвы. Вось, і Борхес, безумоўна, адзін з маіх бодхісаттваў, але гэта не проста бодхісаттва, мушу сказаць. Борхес – гэта гуру, тое, што называецца гуру. Я доўгі час лічыў, што ў мяне няма ніякага гуру, вось, але ўвесь час, калі чытаў тыбецкія кнігі, там падкрэсліваецца значэнне менавіта настаўніка. Вось. А я ўжо з такой вот фанаберыяй, як Будда, так, які казаў пра сябе, што я сам дайшоў да сваіх высноў, у мяне няма ніякага настаўніка, адкуль мяне патрэба як бы наогул. Вось это вот хамападзе, ён так кажа. Вось. Так і я нейкі час лічыў пра сябе, што вось, напэўна, ўсё-такі это я сам да ўсё дадумаўся. Не, это неправда. Вось, і калі ёсць у мяне нейкі гуру і настаўнік, вот менавіта чалавек, якому я проста веру на 150% і пад фактычна кожным словам ягоным, ну, прынамсі напісаным, магу падпісацца, гэта менавіта Хорхе Луіс Борхес. Так склаўся лёс. Вось. Не ва ўсім мы з ім пагаджаемся, вось, не толькі ў меркаваннях там палітычных і іншых, вось, хаця, в прынцыпе, часто не до конца разумеюць ягоныя палітычныя погляды, вось, неправільна сказаў, інтэрпрэтуюць. Вось, тым не менш, зноў жа, адмаўляць этого факту я не магу. Просто Борхес это мой настаўнік і мой гуру, якому я ўдзячны, і адпаведна стрым пра яго меўся быць самым першым у цыкле наогул усіх моих стрымаў. Вось, не толькі і бодхісаттваў, але ўсяго этого цыклу спражніўшы нету. Вось, але, ну, мусіў надысці, напэўна, слушны момант. Дарэчы, мушу сказаць, што ўжо год, здаецца, недзе год таму, каля года таму выйшла вот эта першая, ну, гутарка, так, у серыі «Спражні ўшу нету». Здаецца, яна была прысвечана, калі не памыляюся, будызму і дэтэктыву. Ну, вось, ну, можам сімвалічна адзначыць угодкі гэтым стрымам пра Борхеса. Мой роман з Хорхе Луісам Борхесам пачаўся ў 93 годзе. Тады я пазычыў у свайго сябра Володзі Глазава томік ягонага выбранага, які выдала выдавецтва «Северо-Запад» тады ў Санкт-Петербургу. Вось, і, канешне, ён мяне абсалютна ўразіў. І ў 94 годзе, калі я прыехаў навучацца ў Менск, адной з першых фактычна кніг, які я набыў сабе з першай стыпендыі, мне так пашанцавала, это быў трохтомнік Борхеса. Трохтомнік, як аказалася, выдадзены ў Рызе, вось, выдавецкай фірмай «Полярис», як там напісана. Магу вам прадэманстраваць, прынамсі, адзін том. Вось гэта трэці том, вось, іх 3. Цалкам фактычна падборка расійскіх усіх перакладаў, не ведаю, пірацкая, не пірацкая, хутчэй за ўсё так. Вось, перакладаў, якія выходзілі па ўсякаму там у часопісах. Вось, Борхес у Савецкім Саюзе быў такі сімвал інтэлектуальшчыны. Я памятаю, у п'есе, здаецца, Філатова, ці каго, «Сукины дети», по-моему, называется пьеса. Дык там, значит, персонаж, актриса Алла Демидова, яна, значит, вылучаецца тым, што
читая Борхеса, и те, кто и зайздрости всякие такие там отсталые коммунисты, там, к пяти, типа, ну да, мы же интеллектуалы, мы же Брохеса читаем. Так вось Брохеса чытаць як бы можна было, але не так шмат ён выходзіў. Вось. І вось гэты трохтомнік для мяне стаў вельмі важны. Я купіў яго ў Ін'язе. Там была такая кнігарня на самым першым паверху, ну, імправізаваная, фактычна, не кнігарня, просто стаялі сталы, выдаўцы прыязджалі, гандлявалі кнігамі, і я лічу, што гэты трохтомнік это была моя найлепшая, напэўна, інвестыцыя ў кнігу за ўсё маё жыццё, вось, у тым ліку таму, што не толькі таму, што я іх зачытаўся, а менавіта таму, што потым я пра Борхеса пісаў і нават там выйграваў нейкія прэміі, тут ужо ў Празе я атрымліваў нейкія грашовыя эквіваленты гэтых прэмій, то сапраўды як бы інвестыцыя акупілася. Вось. І пасля гэтага трохтомніка я адразу ж замовіў сваёй бабулі Аніце, то бок сястры маёй роднай бабулі Аніце у Буэнос-Айресе замовіў кніжку Борхеса, любую, на іспанскай мове, і яна даслала мне Los Conjurados, то ж это ягоная кніга апошняя, прыжыццёва выдадзеная, 86-го года, і это быў мой першы іспанамоўны Борхес. Я вось хадзіў і хваліўся, што ён у мяне ёсць. Вось. Не так шмат тады было яго ў арыгінале. Вось, то бок, фактычна вот на працягу года, 93-94 я вот у Борхеса абсолютна закахаўся. Вось, ну і фактычна як бы не шкадую пра гэта. Вось, хаця былі розныя там перыяды у маім стаўленні да яго. Вось нейкі час я як бы адышоў быў ад яго. Вось. І, значыць, але фактычна я могу сказаць, што это такая вот жыццёвая спантаннасць, да? Як у яго ёсць кніга вершаў «El fervor de Buenos Aires», так у мяне это «El fervor de Borges», як бы спантаннасць Борхесам, а не Буэнос-Айресам. Вось. І нават такая дэталь, я пішу пра гэта ў успамінах, што Борхес фактычна пазнаёміў мяне з маёй цяперашняй жонкай, таму што мы пазнаёміліся якраз на семінары, на якім я рабіў даклад па кнізе «El fervor de Buenos Aires», па першай паэтычнай кнізе Борхеса. Вось. Няма сэнсу пераказваць біяграфію Борхеса, яна альбо агульнавядомая, альбо агульнадаступная, то бок вельмі лёгка яе прачытаць. Вось, я структураваў сённяшні стрым пра Борхеса і буддызм, падзяліўшы яго на асобныя эпізоды з ягонага жыцця, вось, якія звязаныя з тымі ці іншымі тэкстамі. Вось, зараз мы на гэта паглядзім. Так, такім чынам, эпізод першы, «Святло Азіі», ён адбываецца ў 1906 годзе ў Буэнос-Айресе, калі нашаму Борхесу, шаноўнаму, усяго толькі 7 гадоў. Мы тут будзем чэрпаць з артыкула Соні Бетанкур-Сантос з універсітэту Каміла Хосе Села ў Ішпаніі. Значыць, і ейны артыкул называецца «Борхес і буддызм. Дзяцінства сярод еўрапейскіх арыенталістаў». Што ж это было такое за дзяцінства? Цікава ў яго. Вось, дык вось аўтарка там апавядае, што даволі рана Борхес прыйшоў да нейкага такога кантакту, так, натрапіў на буддызм, і ўсё дзякуючы чаму? Таму што ён з дзяцінства фактычна ён быў двухмоўным, так, білінгвам. Вось, ён чытаў як па-гішпанску, так па-ангельску, потым дадаліся іншыя мовы. Вось, але ў сям'і ў ягонай былі дзве мовы. Вось, ягоная бабуля была англічанка, Фанні Гэслан, і фактычна ён з ёй размаўляў толькі па-ангельску. Вось, бацька выдатна валодаў ангельскай мовай. Адным словам, можна сказаць, што это была такая вось натуральная білінгвная сітуацыя ў сям'і. Вось. Ну і наш малы Хорхе, ён як аматар чытаніны з ранняга дзяцінства, ён дабраўся да адной з кніжак бацька бібліятэкі, а гэта была паэма, на той час даволі славутая паэма сэра Эдвіна Ардалда, ангельского пісьменніка, якая называлася «The Light of Asia», «Святло Азіі», так? Паэма
была выдадзена ў 1879 годзе. На той час яна была сапраўды вельмі вядомай. Вось, і гэта была адна з такіх, ну, можа быць, першых ці, напэўна, самых папулярных спробаў асвойтаць індыйскі матэрыял, так, у часы вось каралевы Вікторыі, асвойтаць гэты індыйскі матэрыял з калоній і, значыць, пераўвасобіць яго менавіта у ангельскім нейкім тэксце папулярным. Это не лічачы шматлікіх перакладаў, так, які ў 19 стагоддзі пачалі рабіцца тады з санскрыту і з палі. І што піша сам Борхес? Я прачытаў гэтую паэму недзе ў 1906 годзе. Некаторыя яе строфы, прачытаныя больш за 70 гадоў таму, я памятаю яшчэ сёння. Сам твор трывіяльны, але дзякуючы яму абудзілася мая цікаўнасць да буддызму. У іншым месцы пацвярджае тое ж самае, што сказаў. Як я прыйшоў да будызму? Я быў малы і прачытаў паэму аднаго даволі пасрэднага ангельскага паэта, сэра Эдвіна Арнолда, «Святло Азіі». І там ён, у вершах, якія не вартыя таго, каб іх памятаць, завершаваў легенду пра Будду. Я памятаю апошнія вершы. «Раса на лісце, уставай, вялікае сонца». І потым «Кропля расы губляецца ў зыркім моры». То бок, індывідуальная душа губляецца ва ўсім, у абсалюце. Так? Я прачытаў гэтую паэму не без высілкаў, але гэтыя радкі, што я прачытаў недзе ўжо ў 1906, смяецца Борхес, суправаджаюць мяне да сёння. Гэтак у мяне ўзнікла больш-менш агульная ўява пра буддаву легенду, і там я пачуў слова «нірвана». Гэтае слова, не ведаю, настолькі багатае, яно здаецца такім невычарпальным, праўда? Мне яно здаецца дасканалым. Не ведаю чаму. Вось такі аповед, і нават з цытатамі, так, это недзе в 70-х, так, ён ужо у канцы 70-х цытаты з інтэрв'ю. То бок, уяўляючы, так, ну, гэта агромністы твор, насамрэч, ну, як там, 8 частак, ось, даволі аб'ёмны і такі вельмі пафасны, урачысты. Ну, гэта тлумачыцца шмат у чым тым, што ён як бы фактычна ну, не перапісвае, а натхняецца Лаліта Вістарай. Это была такая паэма, про якую яшчэ пойдзе гаворка. Вось. І то бок, сапраўды, это вельмі так пафасна, урачыста, але ў прынцыпе, у дэталях і як бы гісторыя сама па сабе Будды, яна там апісаная вельмі слушна, вельмі падобна да індыйскіх крыніц. Ось. І, як бачыце, Борхес запамятаў вось гэтыя фінальныя вершы. Я зазірнуў, вядома, у сам тэкст, гэта ў канец, каб спраўдзіць, ці добра ён запамятаў гэтыя вершы. І сапраўды там двойчы згадваецца менавіта слова «нірвана», а ў перадапошняй страфе, а ў апошняй страфе вось тыя словы, што ён цытуе. Значыць, гэтая канцоўка, як і сама паэма, напісаная ад імя нібыта вось такого евангеліста, як бы чалавек, які занатоўвае, так, дзеі Будды. Вось, і ён у канцы, паколькі там заканчвае на тым самым месцы пасля першай казані буддавай, там, дзе заканчваецца Лаліта Вістара прыблізна, так, то бок далей ён ужо не ішоў, напэўна, бракавала ці то цярпення, ці то матэрыялу, вось, ну, і ён кажа, вось я шмат апусціў, значыць, потым все, што напісанае у святых кнігах, значыць, і ўрэшце, калі надышоў час, Будда памёр, значыць, вялікі Татагата, вось, і сышоў у нірвану, дзе жыве цішыня. Нірвана такімі буйнымі літрамі напісана. Ну, уяўляеце, як это слово магло незразумелого значення, так, такого магло паўплываць на хлопчыка маленькага, да, вот, фактычна, ну, 7гадовага, так, вось. Ну, і апошняя страфа сапраўды натхнёная, і там што цікава, значыць, ну, я прачытаю па-ангельску, яна даволі зразумелая, думаю, lover, brother, guide, lamp of the law, I take my refuge in the name ND, I take my refuge in the order Om, the dew is on the lotus, rise, great sun, and lift my leaf, and mix me with the wave, Om Mani Padme Hum, the sun rays comes,
The dewdrop sleeps into the shining sea. Вось так заканчваецца паэма «Святло Азіі». І там мы бачым літаральна даслоўна тое, што сапраўды запамятаў Борхес. Значыць, самае цікавае, што там вось гэтыя вельмі многія тэксты вершаваныя буддысцкія сапраўды заканчваюцца тым, што аўтар як бы прымае прытулак у Будду, Дхарме і Сангзе. І тут гэта стандартная формула таго, што калі чалавек абвяшчае сябе буддыстам. І тут фактычна у канцы як бы апавядальнік паэмы, вот, аўтар Арнольд і адпаведна чытач, кім бы ён не быў і колькі гадоў бы не было, ён абвяшчае словамі фактычна аўтара, так, паўтарае, што я прымаю прытулак у тваім імі і ў табе, я прымаю прытулак у тваім ордэне, то бок Сангзе, Ом, а the dew is on the lotus, раса на лотасе, гэта літаральны пераклад мантры Om Mani Padme Hum, альбо там каштоўнасць, так, у лотасе, часам кажуць, вось. І потым ідзе адразу «Устань, вялікае сонца», сапраўды, «Rise, great sun». Як бы, просто памяць Борхеса абсалютна фантастычная, так? Потым паўтараецца «Om Mani Padme Hum» ужо у мове арыгіналу, так, «The sunrise comes», і сапраўды, апошні радок гучыць, што кропля расы саслізгвае у зыркае мора. Просто вось неверагодны, можна сказаць, фінал. Вось, і сапраўды, больш буддысцкага, напэўна, фіналу цяжка сабе ўявіць, так? Таму што там сапраўды усе гэтыя формулы рытуальныя буддызму утрымліваюцца улучна з мантрай «Om Mani Padme Hum». Вось, то бок, калі ўжо зусім так перабольшваць, то можна сказаць, што з гэтага моманту можна лічыць Борхеса буддыстам, таму што ён, чытаючы, ён прамовіў гэтыя словы. Я прымаю прытулак у тваім імі і ў табе, так, як там сказана. І ў тваёй Сангзе. Вядома, ён гэта ўсяго не разумеў. Наогул, я просто неверагодна, што хлопчык маленькі здолеў прачытаць такую вялікую кніжку і такую складаную, як бы, не столькі па мове, напэўна, для яго, колькі па менавіта па значэнні, як бы, па сэнсах, які такая экзатычная рэч. Але яна менавіта гэтым яго і зачаравала. Трэба ўсведамляць, так? Вось. То бок, вось гэта быў якраз ягоны першы кантакт з будызмам, незабыўны, так, про яку ён памятае, дакладна памятае на працягу ўсяго жыцця. Вось. Сам Эдвін Арнольд, ён, сапраўды, як паэт быў, напэўна, не самы таленавіты, так, як кажа і Борхес, так. Ён потым напісаў яшчэ адну паэму, якая называлася «The Light of the World», як бы святло свету. Вось. І паэма это была пра Ісуса Хрыста. Вось. Але яна зусім не мела поспеху, што «Light of Asia» з нейкай прычыны, может быть, тому, что яна уже паўтарала, як бы, той самы рэцэпт, а может быть, тому, что просто жыццё Хрыста на захадзе занадта добра вядомае. Вось, такім чынам, кур'ёзны такі факт. Так вось, гэта першы эпізод. Эпізод другі называецца «Шчаслівы прынц». І адбываецца зноў жа ў Буэнос-Айресе ў 1910 годзе, калі нашаму Хорхе Луісу Борхесу 11 гадоў. «Шчаслівы прынц» і буддызм. Прычым тут гэта? Па-першае, пры тым, што у веку 11 гадоў Хорхе Луіс Борхес пачынае сваю літаратурную кар'еру. Можете сабе уявіць. Наш вундеркінд. Ён пачынае яе не з уласнага твора, а з перакладу. І перакладу, натуральна, з выдатна вядомай яму ангельскай мовы. Другой роднай, можна сказаць. Гэта пераклад з ангельскай на іспанскую. І гэта пераклад менавіта казкі Оскара Уайлда «Шчаслівы прынц». Вось. І гэты пераклад не проста ён робіць, а ён яго і публікуе у адным з часопісаў. То бок гэта адбываецца сапраўдны, самы, як бы, што ні на ёсць, літаратурны дэбют. Вось. І все гэта цудоўна, як бы, цудоўная казка, цудоўны выбар, можна сказаць. Але ёсць адзін нюанс, як заўжды. Калі Борхес праз доўгія гады, канкрэтна ў 52-м,
вяртаецца у чарговы раз да тэмы буддызму, ён у сваім артыкуле «Форма здыўна легенда», па-расейску ён прыкладаецца як версія адной легенды, піша наступнае. Адзін абзац. Увесь тэкст прысвечаны буддызму і гісторыі Будды. Дык вось там перадапошні абзац гучыць наступным чынам. Цитую поводле российского перекладу. В конце XIX века Оскар Уайльд предложил свою версию. Счастливый принц умирает во дворце в заточении, так и не открыв для себя горести этого мира. Но его посмертное изваяние внимает земным скорбям с высоты пьедестала. Ось у расійскім трохтомніку, у другім томе на старонцы 122 гэта можна прачытаць. То бок, сам Борхес лічыў, што гэтая казка ёсць адной з версій буддавага жыццяпісу, фактычна, так? Але ў гэтай версіі, у адрозненне ад кананічнай легенды пра шчаслівага прынца Гаўтаму, які потым адкрыў для сябе, што ёсць пакута, хвароба, смерць і гэтак далей, вось у гэтай версіі гэты прынц так і памірае ў палацы, вось як піша Борхес, нічога не даведаецца, і толькі ягоная ўжо як бы выява, статуя, так, ягоны помнік, які стаіць на плошчы горада, уведвае пра пакуты, вось, і ягонае сэрца, так сказаць, закранаюць вось гэтыя пакуты, вось тое, што яму ластаўка расказвае, і ён, значыць, вырашае дапамагаць гэтым людзям. Вось. І даследчыца вось нават піша, што та ж самая Бетанкур, яна піша, што трэба інтэрпрэтаваць тут тое, што там у казцы, значыць, ластаўка лётае ў Егіпет, так, на зімоўку, вось, і па дарозе там бачыць розныя тыя рэчы, вось, а тут, значыць, што там ёсць згадка пра Індыю, намёк такі. Ну, это, як бы літаратуразнаўцы любяць там чапляцца да дробязяў, вось, што, маўляў, гэтыя вось вочы, вось гэтыя сапфіры, якія у прынца ў гэтай статуі замест вачэй, што яны былі шмат тысячу гадоў таму прывезеныя з Індыі. Вось, як там стаіць. Ну, магчыма, такі намёк, што... Але я думаю, што сам Уайлд, ён калі натхняўся буддавай легендай, ну, хто толькі не натхняўся, вось, але я думаю, што тут як бы повесь як бы ёсць, але яна не экспліцытная і ні ў якім разе як бы, ну, не свядомая, як бы не ўваходзіла намеры аўтара менавіта гэта падкрэсліць, хаця паводле зместу сама па сабе гэтая казка вельмі буддыйская. Мы яшчэ пра гэта будзем гаварыць. Вось. Ну, як бы будзем гаварыць пра артыкул Борхеса з 52 года, вось, але як бы, ну, некаторыя паралелі ўжо цяпер, да, можна свядоміць, спекуляваць, што вось там помнік стаіць на месцы. Це самае цікавае, так, што для мяне асабіста, вось, што помнік як бы прынца, ён сваю спагаду выяўляе на адлегласці. То бок задоўга да всякіх інтэрнэтаў і онлайнаў ён, значыць, высылае ластаўку, вось разам з ёю свае, так сказаць, вось гэтыя каштоўнасці бедным дасылае. І гэта нагадвае мне асабіста, ну, вось, ведаеце, медытацыя мета ёсць такая, да, это калі чалавек loving kindness, так званая, так, што калі ён гэтую сваю любоў, ён высылае ўсім навокал, у тым ліку сваім ворагам, вось, пачынае сваіх самых блізкіх, сямейных, сяброў, вось, гэта ўсё потым распаўсюджваецца далей і далей, там, на горад, на краіну, вось, і ўрэшце там ахоплівае цэлы свет і ахоплівае ўсіх людзей, усіх істот, у тым ліку тых, якія, як бы, ну, не надта сімпатычныя, скажем так, мякка, таму, хто медытуе. То бок, это вось буддыйскі варыянт хрысціянскага прынцыпу, так, палюбі свайго ворага. Ось этого прынцыпу, які настолькі не падабаўся, як мы памятаем, Зігмунду Фройду, калі мы слухалі стрім пра буддызм і сюррэалізм, другую частку. Ось.
Вось, то бок і ў тыбецкім будызме таксама, ён уже пазнейшы махаянавы таксама ёсць такая рыса, што трэба браць на сябе пакуты іншых, так, это частка тантрычнай практыкі. Вось, я падумаў паралельна, ці ёсць пераклад гэтай казкі на беларускую. Я ўпэўнены, што ёсць, то яны выдаваліся, але самы першы пераклад на беларускую мову быў зроблены ў 1947 годзе. Вот вы не поверыце. Вось, значыць, ён ёсць онлайн, дарэчы, даступны. Ці прынамсі быў, здаецца, я яго чытаў на флібусце. Цяпер я чуў навіны, што там флібусту прыкрылі, ці што, ці доступ да яе забаранілі. Вось, але там было вельмі шмат всякай всячыны, у тым ліку і вось гэтая публікацыя. Вось, пераклад Лявона Хвалько ілюстраваў Александр Скараходаў, месца выдання Ватэнштэт, выдавецтва беларускага дапамаговага камітэту Лягеру АБЦ, 1947 год, 21 сторонка. Уяўляеце, так? Месца вось гэтае Ватэнштэт, Сальцгіта, это у Саксоніі, каля Брауншвайгу. Вось. То бок, сітуацыя, там быў лягер уцекачоў, перамешчаных асобаў, так? Яны тады былі па ўсёй заходняй Нямецчыне, беларусы, якія, значыць, уцякалі з савецкай зоны ў амерыканскую зону. І вось там яны стваралі свае камітэты, суполкі, нават гімназію стварылі беларускую, так? Як, я спадзяюся, многія ведаюць. Вось. І такім чынам, сярод іншага, яны публікавалі часопісы, брашуры і іншыя рэчы. Гэта ўсё было звязана в пэўным сэнсе з рэлігійным жыццём, так, з рэлігійным рухам. Вось, і вось была выдадзеная гэтая казка ў Скрывалда ў перакладзе на беларускую мову. Вось, прачытаю, каб вы ўяўлялі, які пераклад, якая мова, так? Прачытаю пачатак, прачытаю канец. Узвышаючыся панад горадам на высокім п'едэстале стаяла статуя шчаслівага прынца. Ён быў увесь пакрыты тонкімі лісткамі золата, вочы меў з устаўленых двух ясных шафіраў, і вялікі чырвоны рубін палаў на ручцы ягонага мяча, і сапраўды ім надта захопліваліся. Пачынаецца казка, вось, а заканчваецца. Якая дзіўная рэч, сказаў наглядчык над рабочымі ў плавільні. Разбітае алавянае сэрца не хоча плавіцца ў печы. Мы павінны выкінуць яго. Яны выкінулі яго на кучу смецця, дзе ляжала і мёртвая ластаўка. Прынясі мне дзве найкаштаўнейшыя рэчы з майго гораду, сказаў Бог да аднаго з сваіх ангелаў. І ангел прынёс яму алавянае сэрца і мёртвую птушачку. Ты выбраў правільна, сказаў Бог, бо ў маім райскім садзе гэтая маленькая птушка мае вечна пяяць, і ў маім залатым хораме шчаслівы прынц мае хваліць мяне. То бок мы бачым, як это інтэрпрэтуецца па-хрысціянску, так, у канцы з'яўляецца Бог, як бы. І я вельмі шчаслівы, што беларускія дзеці ўжо тады маглі чытаць гэтую казку, вось, хаця она такая змрочная, як і сумная, так, ну, як многія казкі, там, Андерсена, напрыклад. Вось, як для чытачоў, так я не ведаю, так і для перакладніка, то бок сам выбар Борхесам этого тэксту для перакладу, ён таксама даволі красамоўны, я б сказаў. Вось, паралельна пра перакладчыка беларускага, першага беларускага перакладчыка шчаслівага прынца Лявона Хвалько ёсць звесткі ў кнізе Рада БНР, у кнізе Наталі Гардзіенкі і Лявона Юрэвіча, так, 2015 год выдання, і там на старонцы 148 можна прачытаць, што Лявон Хвалько нарадзіўся ў 1905 годзе вёска Грыбоўшчына, цяпер Баранацкі раён, вось, памёр у 1995 годзе ў Дарыене ў Каннектыкуце ў ЗША. Так, значыць, ну, праз Нямецчыну, потым Великабрытанію, потым ЗША, быў даволі актыўным, вось, чалавекам, вось, думаю, што ангельскай валодаў выдатна, вось, нават ёсць ліст 93-го года ягонага сябра, так, што, які апісвае, што Лявон Хвалько, значыць, трапіў у шпіталь і што ён уже быў у такім стане. Ну, яму было, калі на момант смерці, да, колькі яму было, амаль 90 гадоў, так. То бок у 93-м годзе ён уже моцна хварэў, так сказаць, і перанёс аперацыю, ўсё такое, вельмі цяжка ўжо было з ім камунікаваць, вось, паводле этого ліста. І гэта фактычна вот і ўсё, што я знайшоў пра гэтага чалавека, уяўляеце? Вось, ну, можа быць, хто-небудзь, хто займаецца гэтым, здолее адшукаць. Вось, але гэта была такая дыгрэсія ад нашай галоўнай тэмы, якая гучыць Борхес і буддызм.
Эпизод 3. Называется «Пустэча асобы». «Пустэча асобы» на дыре de la personalidad – это тэкст, апублікаваны ў 1925 годзе у кнізе «Inquisiciones» даследаванні. Тым не менш, хутчэй за ўсё, ён напісаны ўжо раней, таму што самая першая яго публікацыя адбылася ў самым першым нумары часопіса «Проа». Што такое «Проа»? Гэта вось кіль, нос карабля, які, значыць, там наперад імкне, прабівае. Вось гэты часопіс Борхес пачаў выдаваць адразу пасля свайго вяртання з Еўропы ў 1922 годзе. Вось. У Еўропе ён сфармаваўся фактычна як паэт, вось, і набраўся вось гэтых авангардных ідэй, самых розных, вось, ад там дадаізму да футурызму, і вярнуўся як такі прарок ультраізму. А ультраізм гэта была гішпанская тады версія, вось, якую ён фактычна сам дапамагаў ствараць, вось, еўрапейскага авангарду. І першым чынам, вось, і году не прайшло, як ён вярнуўся ў Буэнос-Айрес з бацькамі, ён ва ўзросце сваіх 22-23 гадоў засноўвае часопіс. І ў першым нумары часопіса ён публікуе гэты тэкст. То бок тэкст мусіў быць ужо сам па сабе напісаны недзе ў 21-22 годзе. Пра гэта ўскосна сведчаць і некаторыя моманты ў гэтым тэксце, пра які мы скажам. Значыць, такім чынам, пустэча асобы на дыре de la personalidad. Я адразу скажу, што малады Борхес і для перакладніка, это зусім не падарунак. Ён вельмі складаны, вельмі незвычайны. У яго была такая мова, пра якую я яшчэ потым скажу, як ён імкнуўся пісаць. Вось, але гэта быў як бы непросты малады чалавек, непросты аўтар. Таму вы не здзіўляйцеся, што там ёсць такія моманты вельмі такія, карацей, это быў час мадэрнізму і авангарду, так? То бок няма чаго дзівіцца. Вось. Такім чынам паспрабую прачытаць не цалкам гэты тэкст, але асноўныя ягоныя часткі. Вось, это будзе зноў жа такая доўгая цытата. Такім чынам, пустэча асобы. Пункт прызначэння. Я б хацеў адрынуць выключную паважнасць, якую сёння звычайна прыпісваюць я. Да гэтай спробы мяне прышпорвае не капрызнае жаданне збудаваць ідэалагічную пастку ці прадэманстраваць ашаламляльнае гарэзніцтва інтэлекту, а найцвярдзейшая ўпэўненасць. Я думаю даказаць, што асоба – гэта прымха, якую бароняць самаўлюбёнасць і звычка, але ж якая не мае метафізычных апірышчаў ані нутраной рэальнасці. Вось так вот. Тое, што буддысты называюць свабхава. І ўрэшце, я хацеў бы дастасаваць да літаратуры наступствы, што выцякаюць з гэтых перадпасылаў і збудаваць на іх падставе эстэтыку, што цураецца псіхалагізму, пакінутага нам у спадчыну мінулым стагоддзем. Шкодзіць клясыкам, затое падбадзёрвае самыя бунтоўныя тэндэнцыі сённяшняга дня. Маршрут. Я заўважыў, што легкавернасць, з якую чытач збольшага ставіцца да строгага дыялектычнага ланцужка разваг, гэта ўсяго толькі гультайская няздольнасць праверыць прадстаўленыя пісьменнікам доказы і неакрэсленая ўпэўненасць у ягонай шчырасці. Але як толькі том закрываецца і чытанне развейваецца, у памяці чытача застаецца ў лепшым выпадку болей-меней адвольны сінтэз усяго прачытанага. Каб пазбегчы настолькі выразнай нявыгады, у наступных абзацах я разбэрсаю ўсякую лагічную аснову і проста нагрувашчу прыклады. Няма ніякага зборнага я. Вось гэтая дэкларацыя. No hay ningún yo de conjunto. Yo de conjunto. Значыць, conjunto – это як бы нейкі ансамбль, так? Нешта супольнае, нешта агульнае, тое, што аб'ядноўвае. Дык вось зборная, так, штосьці. Дык вось Борхес сцвярджае, няма ніякага зборнага я. Любы актуальны момант жыцця ёсць суцэльным і самадастатковым. Ты
хто ўзважвае гэтыя мае занепакоенасці? Ці ёсць ты чымсьці большым за абыякавасць, што слізгае па маёй аргументацыі, ці за вырак над выказанымі мною меркаваннямі? Я, іхны аўтар, ёсць толькі ўпэўненасцю, якая шукае найбольш трапных слоў, каб пераканаць тваю ўвагу. Гэты намер разам з пэўнымі цяглічнымі адчуваннямі і выглядам нагожае спляценне лістоты, якое дрэвы з'яўляюць перад маім акном, утвараюць маё цяперашняе я. Было б фанабэрыяй лічыць, што каб мець абсалютную існасць, гэты псіхічны агрэгат, які ён толькі што пісаў, так? Мае патрэбу абапірацца на нейкае я, на гэтага меркаванага Хорхе Льюіса Борхеса, на языку якога змяшчаецца столькі софізмаў і які любіць над вячоркам самотна бадзяцца па прадмесці. Няма ніякага зборнага я. Дастаткова коротка прагуляцца па няўмольнай застыласці, якую адкрываюць нам люстэркі мінулага, каб адчуць сябе ў іх чужымі і шчыра засаромецца за нашыя мінулыя дні. У іх няма адзінства намераў, імі не рухаюць адныя і тыя ж вятры. Тое ж самае дэкларавалі ўсе тыя, хто праўдзіва даследаваў лісткі сваіх календароў, адарваныя часам. Адны, дурныя як шуціха, ганарацца такой блытанінай і кажуць, што ў стракатасці палягае багацце. Іншыя, далёкія ад ухвалення бязладдзя, шкадуюць непадабенства сваіх дзён і прагнуць звычайнай прастэчы. Прывяду два прыклады. Першы датаваны 1531 годам і ёсць эпіграфам з кнігі «De incertitudine et vanitatis scientiarum», якую пры канцы свайго жыцця скампанаваў расчараваны кабаліст і астролях Агрыпа з Нетесгайму. Ён кажа так. З багоў усіх раздражняюць насмешкі Мома. З герояў Геркулес пераследуе ўсіх страшыдлаў. З дэманаў цар пекла Плютон прыгнятае ўсе цені. Тым часам Геракліт усё аплаквае. Пірон нічога ні пра што не ведае, а Арыстоталь хваліцца, што ведае ўсё. Дыяген пагарджае ўсім зямным. Нічога з гэтага Агрыпу мне не чужое. Я пагарджаю, ведаю, не ведаю, пераследую, смяюся, прыгнятаю, наракаю. Я філёзаф, бог, герой, дэман і цэлы сусвет. Другое сведчанне я пазычаю ў трэцім томе «Жыцця і гісторыі» Торреса Вільяраэля. Гэты сістэматызатар ківеда, знаўца зорак, пан і гаспадар усіх словаў, прызвычайны да ўтаймавання самых крыклівых рытарычных фігураў, таксама захацеў даць вызначэнне сябе самога і намацаў сваю падставовую несувязнасць. Убачыў, што ён падобны да іншых, іншымі словамі, ніхто, ці хіба толькі неразборлівы тлум, што трывае ў часе і занепадае ў прасторы. Ён напісаў так. Мне ўласцівыя гнеў, страх, літасць, радасць, смутак, хітрасць, шчодрасць, раз'юшанасць, рахманасць і ўсе іншыя добрыя ці благія пачуцці і вартыя ўхвалы ці папроку дзеі, якія можна знайсці ува ўсіх людзей, узятых разам ці паасобку. Я выпрабаваў усе заганы і ўсе даброці, і цягам аднаго і таго ж дня мне карціць плакаць і смяяцца, даваць і не даваць, лайдачыць і цярпець. І прычына або стымуль гэтых супярэчлівых памкненняў ніколі мне невядомыя. Я чуў, што такую перамену супярэчлівых зрухаў завуць вар'яцтва. І калі так, то мы ўсе вар'яты ў большай ці меншай ступені, таму што гэтую непрадбачаную і паўтаральную зменлівасць я заўважыў ува ўсіх. Канец цытаты. Борхес працягвае. Няма ніякага зборнага я. Далёкі ад магчымасці занурыцца ў сентэнцыёзнае шулерства, я на ўласных пачуццях перажыў развянчанне гэтага культу, будучы ў трансе падчас расстання з маім сябрам. Я вяртаўся ў Буэнас-Айрэс, а яго пакідаў на Маёрцы. Мы абодва разумелі, што за выключэннем гэтай хлуслівай ці нехлуслівай блізкасці, якую даюць лісты, мы больш не сустрэнемся. Адбылося тое, што ў такія моманты бывае. Мы ведалі, што гэтае расстанне выразна нам запомніцца. І нават у нейкі момант паспрабавалі яго замарынаваць. Актыўна выказвалі адзін аднаму свае меркаванні для будучай настальгіі.
гэтак сучаснае набывала ўвесь прэстыж і нявызначанасць мінуўшчыны. Але больш за ўсякі эгоістычны віпендрож у маіх грудзях галасіла жаданне раскрыць перад сябрам усю сваю душу. Я б хацеў зняць яе як вопратку і пакінуць яе там, у жывым трымчэнні. Мы ўсё гаварылі і абменьваліся думкамі ўжо на парозе развітання, і раптам з нечаканай і непахіснай упэўненасцю я зразумеў, што асоба, якую мы звычайна ўслаўляем з такой непараўнальнай празмернасцю, ёсць нічым. Я падумаў, што маё жыццё немагчыма апраўдаць у нейкі абсалютны момант паўнаты, які ўтрымлівае ўсе астатнія, і што ўсе гэтыя моманты будуць часовымі этапамі, знішчальнікамі мінулага, скіраванымі тварам у будучыню, і што за выключэннем эпізадычнага, прысутнага, выпадковага мы ніхто. І ўсякі містыцызм раптам зрабіўся мне агідны. Я не існуе. Шопенгауэр, які шмат разоў, здаецца, набліжаецца да гэтага меркавання, іншыя шмат разоў імпліцытна яго абвяргае. Ці то наўмысна, ці то змушаны да гэтага самадастатковай і грубай метафізікай, ці хутчэй аметафізікай, якая цікуе ў саміх падмурках мовы. Нягледзячы на такую супярэчлівасць, у ягоным даробку ёсць адно месца, падобнае да нечаканай і асляпляльнай прасветлены, што азарае альтэрнатыўную магчымасць. Працытую гэтае месца ва ўласным кастыльскім іспанскім перакладзе. Бясконцы час папярэднічаў майму нараджэнню. Кім я быў цягам гэтага часу? З метафізічнага гледзяшча я мог бы адказаць сабе. Я заўжды быў я. То бок усе, хто казаў я цягам усяго гэтага часу, былі я фактычна і насамрэч. Канец цытаты Шопенгауэра. Працягвае Борхес. Рэальнасць не мае патрэбы ў тым, каб яе падпіралі іншыя рэальнасці. У дрэвах няма патаемных бостваў, за вонкавасцю няма ніякай няўлоўнай рэчы ў сабе і няма ніякага мітычнага «я», што кіравала б нашымі дзеяннямі. Жыццё ёсць сапраўдным прывідам. Як сказаў Гёте, пачуцці нас не падманваюць, нас падманвае клёк. Фраза, якую льга параўнаць з гэтым радком з верша Масідоніо Фернандэса. Таямнічая праца рэальнасці дзеецца ва ўсіх навідавоку. Канец цытаты. Ніякага зборнага «я» не існуе. Грым у выдатным пераказе буддызму «Гелера дес Будда», Мюнхен, 1917 год, апісвае прыём паступовага адмаўлення, з дапамогай якога індусы прыйшлі да вышэйзгаданай пэўнасці. Вось як гучыць іхны ўжо тысячы гадоў дзейны канон. Ці кананічны вырак. Тыя рэчы, пачатак і наступствы якіх я магу назіраць, не ёсць маім «я». Гэта праўдзіва дзейная норма і дастаткова прывесці прыклады, каб пераканаць нас у яе слушнасці. Я, напрыклад, не ёсць той візуальнай рэальнасцю, якую ахопліваюць мае вочы. Бо калі б я ёю быў, любая цемра мяне забіла б. І ва мне не засталося б нічога, што жадала бачыць відовішча свету, нават прынамсі дзеля таго, каб яго потым забыць. Я не ёсць ані пачутымі мною слыхавымі адчуваннямі, бо ў такім разе я знікаў бы з кожнай цішай і жыў бы ад гуку да гуку, не памятаючы папярэдняга. Тая ж аргументацыя потым стасуецца да нюху, смаку і дотыку. Гэтак даказваецца, што я не толькі не ёсць знешнім светам феноменаў, рэч вядомая і неаспрэчная, але што і аперцэпцыі, якія яго сігналізуюць, гэты знешні свет, таксама не ёсць маім «я». То бок, я ні бачанне, ні слуханне, ні нюханне, ні смакаванне і ні мацанне. Я не ёсць ані сваім целам, яно толькі феномен у шэрагу іншых. Да гэтага моманту ўся развага банальшчына, бо галоўнае гэта яе дастасаванне да духоўнага. Ці ёсць жаданне, мысленне, шчасце і скруха маім сапраўдным «я»? Адказ, паводле канону, ясны і адмоўны, таму што ўсе гэтыя эфекты занепадаюць, прытым што я працягваю існаваць. Свядомасць, апошняя магчымая схованка для размяшчэння «я», выяўляецца уломкам, бо калі адкінуць афекты, знешнія адчуванні і нават няўрымслівую думку, у свядомасці не застанецца нічога, ніводнай з'явы, чыё адлюстраванне гэтую свядомасць урэчаісніла б.
Грым адзначае, што гэтае зануднае дыялектычнае спраўджанне пакідае нам вынік адпаведна меркаванню Шопенгауэра, паводле якога я ёсць кропкай, чыя нерухомасць прыдатная для таго, каб на кантрасце зазначаць грувасткі бег часу. Гэтая думка ператварае я ў чыста лягічны рэквізіт, без усякіх асабістых якасцяў, якія адрознівалі б я аднаго індывіда ад я другога. Вось так. Нагадаю, гэты тэкст напісаны 23гадовым юнаком. Ну, ён сведчыць пра шмат пра што, пра абазнанасць у філасофіі тагачаснай, пра тое, што ён ужо прачытаў Шопенгауэра на той момант у арыгінале, які ён потым згадвае. Ось, і імпліцытна на Канта там ёсць намёкі, так, і на лаціне ён чытае, што, ну, адным словам, як бы, і фактычна перад намі ўжо сфармаваны, як бы, чалавек, сфармаваны філасофіяй. Ось, ну, і самае для нас, галоўнае буддыстаў, што ў канцы фактычна вся ягоная аргументацыя, як бы, кульмінуе у згадцы буддызму, менавіта кнігі нямецкага будоляга з 1917 года, адносна новай, так, на той момант, у якой вядзецца пераказ, у тым ліку Мелінда Паня, вось гэтае пытанне Мелінды, вось, ну, і іншых крыніц, у якіх вось выкарыстоўваецца вось гэтая буддыйская аргументацыя, вось, што чалавек не ёсць сваімі пачуццямі, успрыманнямі, там, думкамі, успамінамі і гэтак далей. Вось, ну, як бы сам па сабе тэкст фантастычны, я не думаю, што існуе ягоны пераклад, на ангельскую ён перакладзены 100%, вось, але гэты вось мой пераклад, які зрабіў я, мне здаецца, што ён адзін з самых такіх першых у нас, прынамсі, некаторыя формулы, ну, проста буддыйскія, так, вот, тое, што я казаў, ну, што я асоба гэта прымха, так, якая не мае метафізічных апірышчаў, а не нутраной рэальнасці. Што такое нутраная рэальнасць? Ну, это можна зразумець толькі з кантэксту буддыйскай філасофіі. Это свабхава, да? Самабыццё, так званае, то бок сутнасць нейкая. Вось. Усё пустое, так, казаў Нагарджуна. Вось. Любы актуальны момант жыцця ёсць суцэльным і самадастатковым. Ну, это зноў жа класічная тэорія кшанаў, так званых, так, вось гэтых імгненных момантаў, так, якая яшчэ з'яўляецца яшчэ у Абідхарме, то бок класічная буддыйская філасофія. Вось. Ну, у яго сапраўды, то бок, былі добрыя крыніцы, можна сказаць, так, па буддызме. Вось. А Грыб па Знетесхайму, это цікава, ён там цытуе, значыць, кніжку, напісаную на лаціне, так, вось гэтым нямецкім кабалістам-астролягам, вось, пра няпэўнасць і фанаберыю навукаў, так, даволі цікавая рэч. І я адшукаў гэты пераклад, ну, вось ён, маецца на ўвазе не пераклад, а арыгінал. Вось, ён ёсць шмат дзе ў інтэрнэце, значыць, доўга не мог знайсці, дзе ён у гэтай кнізе. Вось. Борхес называе яго эпіграфам. Вось. Але эпіграф, это у нас, эпіграф, это тое, што папярэднічае твору, а вось у традыцыі, там, не ведаю, раманскіх моў, да, эпіграф, это тое, што пасля. Ну, натуральна, эпітафія, да, то бок эпілёг, як бы гэта тое, што ў канцы. Вось. І я шукаў, як бы, ў канцы, але не мог знайсці. Але потым знайшоў. Гэты тэкст, які перакладае Борхес, ён з'яўляецца часткай зместу. Ён заўсёды ва ўсіх выданнях, ва ўсіх 3 выданнях гэтай кнігі, што я знайшоў, ён публікуецца пасля зместу. І вельмі незразумела, што гэта за жанр, чаму ён там пасля зместу, але гэта такая, як бы, сумарызацыя гэтай кнігі. Вось. І Борхес, як бы, як многія вось гэтыя маргіналі, вось гэтыя зацемкі, такія дробныя рэчы, гэты тэкст якраз і прыцягнуў увагу Борхеса. Так, значыць, я бачу, што нашы людзі кудысьці сышлі, але я спадзяюся, што це нічого не значыць, таму што яны сышлі не з прычыны нейкіх тэхнічных праблем, а проста таму, што стаміліся слухаць цытату з Борхеса, магу іх зразумець. Дык вось, вяртаючыся да, ну нічога, я думаю, што людзі потым паглядзяць у
у запісе гэты стрим. Вось, вяртаюся да гэтага урыўку з Агрыпы з Ніттенхайму, да, это Ніттенхайм, это я знайшоў, это недзе на захадзе, там не менш, Ромерскірхен называецца. Вось, калі раптам будзе нехта міма праязджаць. Вось, дык у перакладзе з лаціны вот таким, Борхес не зусім дакладна яго перакладае, але тое, што я перакладаю вось так: няма багоў, якіх бы не падрэзаў, то бок, з якіх бы не насмяяўся, не паздзекаўся мом. З герояў шэраг монстраў пазабіваў Геркулес. З дэманаў цар Эрэбу Плютон абрынае свой гнеў на ўсе цені. З філёзафаў з усяго смяецца Дэмакрыт. Вось гэты радок Борхес у сваім перакладзе прапусціў чамусьці, напэўна, ненаўмысна. А можа быць, у яго было такое выданне, дзе быў прапушчаны гэты радок, не ведаем. Над усім плача Геракліт, нічога не ведае Пірон і лічыць, што ўсё ведае Арыстотэль. Усім пагарджае Дыяген. Ні ад чаго з гэтага не ўтрымліваецца ці не ўстрымліваецца Агрыпа. Не ўстрымліваецца, правильно. Ось. Ён пагарджае, ведае, не ведае, плача, смяецца, злуецца, знішчае, здзекуецца з усяго. То бок ідзе адваротны пералік. То есть ён пералічыў ўсё, што робяць там героі-філозафы, а потым адварот ідзе знізу наверх. Пералічвае і кажа, што... І самае цікавае, што ён гаворыць пра сябе у трэцяй асобе. Не так, як Борхес перакладае, што я, Агрыпа, мне нічога там чалавечае, не чужое, да, умоўна кажучы, я такі. Вось, а тут у арыгінале вядзецца у трэцяй асобе вядзецца гутарка. Дык вось, гэты Агрыпа, значыць, ён сам філёзаф, дэман, герой, бог і ўсё астатняе. Вось, у Борхеса там і ўвесь сусвет, вось, а ў арыгінале ipsa philosophus demon eros deus et omnia. Ось, то бок усё астатняе. Таксама вельмі цікавы такі момант, так, у гэтым тэксце, што эпізод, калі ён апісвае сваё, значыць, расстанне з гэтым сябрам, я потым пра яго раскажу, яшчэ нагадаю, значыць, пра... ён там згадвае пра Ківедо, вядомы іспанскі паэт-пісьменнік, вось, і пра Торреса Вільяраэля, які быў ягоным, як ён кажа, сістэматызатарам, то бок ягоным сакратаром, так, і вось гэтая цытата з Торреса Вільяраэля да пачатак 17 стагоддзя, першая палова 17 стагоддзя, это як бы, надзвычай уражвае, так, таму што, гэта час, калі узнікаў вось гэты квіетызм, вось, у каталіцкай, як бы, тэалогіі, і тое, што, калі ўжо, як бы, каланіяльныя кантакты з Індыяй, Кітаем і Японіяй, як бы, больш паглыбіліся, як мы зноў жа казалі у адным з сваіх папярэдніх стрымаў пра Беларусь і буддызм, такім чынам, напэўна, не дзіва, так, што якраз тады гэтая думка пра неіснаванне я, як бы, так, і была сфармуляваная па-гішпанску. Вось. Менавіта апісанне асабістага перажывання, мне здаецца, адным з самых важных тут, у гэтым раннім тэксце. Таму што фактычна з этой Маёркі ён з'ехаў у 21 годзе. І гэта вельмі, як бы, свежыя ўражанні, пра якія ён апісвае, свежыя эмоцыі. Вось. І той сябар, з якім ён развітваецца ў гэтым тэксце, гэта Хакуо Сурэда. Это гішпанскі паэт, ультраіст малады, вось, сябар Борхеса, у сястру якога, Эльвіру, Борхес быў закаханы. Ось тады. Яны не надта доўга пабылі тады на Маёрцы, мне здаецца, некалькі месяцаў усяго, але блізка вельмі пасябравалі. Борхес паспеў закахацца ў ягоную сястру. Вось, яны разам там пісалі маніфесты ультраізму, вось, пра які Борхес расказваў, таму што Борхес сутыкнуўся з гэтым у Мадрыдзе, вось, па дарозе, так сказаць, са Швейцарыі вяртаючыся у Аргентыну. І недзе каля года яны цалкам, па-моему, правялі ў Іспаніі, это вельмі быў плённы для яго перыяд, што да фармавання, так. Ён там нават з Лёркам перасякаўся, так, там з Рамонам Гомесам де ла Сернай, то бок, быў нейкі час у самім, як бы, цэнтры жыцця вось гэтага інтэлектуальнага Мадрыду таго часу. Вось. І такім чынам
гэтае расстанне ну вельмі шмат для яго азначала, вось было вельмі балючым, ну уяўляеце так, што людзі просто ну это 1921 год, это нейкіх там 100 гадоў таму, але людзі развітваюцца фактычна на ўсё жыццё. І так яно і было. Мне здаецца, што яны больш ніколі нават і не сустрэліся. Вось. І як ён там кажа, што фальшывая ці не фальшывая это блізкасць лістоў, гэта ўсё, што нам наканавана, што мы болей не ўбачымся. Ось. З сённяшняга гледзячы это гучыць даволі дзіўна. Ось. І от ён апісвае так вось гэтую спробу там змясціць у адзіны момант, значыць усё сваё жыццё, ўсё сваё мысленне і потым і ўсведамленне вось гэтае раптоўнае ўсведамленне вось тое, што называецца саторы так па-японску. Вось гэты момант прасвятлення. Калі ну змець, што это немагчыма, што ніводны з момантаў не можа змясціць жыцця. Ну, ось. Потым у апавяданні Алеф так ён будзе як бы так крышачку здзеквацца з паэта так нейкага там Карлоса Аргентына так прыдуманага, які спрабуе у адной кропцы так убачыць увесь свет, але яго атрымліваецца у этого паэта як не дзіўна. Вось ну это фантастычны вядомы паэт. Вось і як бы ён як ён там піша, што я адчуў агіду да ўсякага містыцызму так той момант ну і фактычна гэтай агідай да містыцызму як бы прасякнуты ўвесь тэкст, то бок ён кажа, што рэальнасці не патрэбна яшчэ іншая рэальнасць, якая б яе падпірала, то бок я для яго это прыдумка так это вось канцоўка мы гэтую думку ўжо казалі так это відаць адсюль з гэтага абзаца вось гэта ідэя пра тое, што я і Бог это фактычна две граматычныя просто функцыі. Вось я гэта як бы ну суб'ект прамовы, ну вось, а Бог это адрасат, гэта ты, як бы я і ты, да? Чтобы то бок ён тут спасылаецца на Шопенгауэра, да, што просто я это просто такая кропка, так, як бы умоўна нерухомая кропка, такая уяўная, так, з якой можна созіраць все астатняе, да, дадае, што это чыста лягічны рэквізіт без усякіх асабістых якасцяў, так, які нам патрэбны, так сказаць, для фармуляцыі нейкіх думак, меркаванняў і ўсё такое. То бок чыста моўная з'ява. Вось, гэтак жа як бы і Бог, это заўсёды Бог это партнёр дыялогу, это той, да каго мы звяртаемся. Ты просто нехта. Вось. І больш нічога. Вось, пра гэта мы казалі ў папярэднім стрыме, да, то бок як бы што некаторыя лічаць, што альбо там Фройд лічыў, да, што тых, хто вераць у Бога, вось, яны все шаленцы і варыянты, да. Вось. А тым не менш тых, хто вераць у я, не лічацца шаленцамі і варыянтамі з нейкай прычыны. Вось. То бок гледзячы будызму гэта незразумела. Вось. Ідём далей. Ну, приписывание, как бы я вот усіх гэтых неўрозаў і так далее, это мы все уже как бы разбирали, ничего нового, але просто что нагадаю, что Борхес про гэта ўсё, так сказать, ведаў таксама, так, што я казаў, так, цытуе, значыць, ну вось яшчэ про ультраізм, яшчэ трэба адзначыць, што вот мы казалі ў кантэксце нашых стрымаў, мы казалі про пэўную супярэчнасць паміж футурызмам і дадаізмам, то вось у маніфестах ультраізму яны хутчэй прыхіляюцца да футурызму, так, то бок да такой вось пазітыўнай праграмы, бок да такой мадэрнізма такога вось як бы конструктыўнага, ось, не такого не дадаіскага, як бы, да, такого разбурального панкаўскага, а вот менавіта такого ось, ну, як бы сказаць, інтэлектуальскага, то бок гэтае падзяленне потым адрознівае, ну, і ў літаратуры аргентынскай, яно потым таксама як бы увасобілася, ну, там вось гэтыя групы Флоріда і Буэдо, як бы калі значит, интеллектуалы мандарины, як бы, да, и крутые, так званые пролетары, да, вось гэтыя вот такие, типа дадаистов, да, вось панковских, яны як бы збіраліся паасобку, ну, вось, и там першых давали один часопіс, другі, там, першых там был Борхес, там, и там Роберто Арльцег и так далее, ну, одним словом. Вось, дык вось Борхес был адпачатна бліжэйшы менавіта вось да такой футурыстычнай авангарднай праграмы. Вось. Чым магчыма тлумачыцца і ягоная нелюбоў да сюрреализму традыцыйна. Хаця трэба сказаць, што кажучы пра сюрреалізм, гэты тэкст сам па сабе ён напісаны такой мовай, якая ну як бы вельмі нагадвае брытонаўскія эсэ, ось, якія пісаліся паралельна ў той самы час. Вось такая мова барочная, вся такая вось эмацыйная. І, значыць, як сам Борхес сказаў, я спрабаваў пісаць па-гішпанску на лаціне. Там як бы ну
вельмі цяжка перакладаць гэты тэкст, я ўжо казаў, так што ён такі вось вельмі насычаны па мове. Вось, тады як далейшыя ягоныя тэксты Борхеса нашмат прасцей. Вось. То бок фактычна гэты тэкст такі Борхесаў маніфест. Да? Маніфест, які, як не дзіўна, гэтаксама, як і маніфесты Брытона, фактычна сюррэалістычныя, яны адмаўляюць існаванне я. Імкнуцца гэта перасягнуць. Да? Нейкая такая трансцэндэнцыя ў гэтым ёсць. Вось, то бок, нават у гэтым тэксце, ва ўрыўку, які я не цытаваў, значыць, Борхес сваіх ранейшых куміраў як бы спрабуе абвернуць, перадусім Уітмена. Ён абвінавачыў Уітмена ў тым, што ён стаў такім прарокам я. Разам з рамантыкамі, так, якія вось гэтую асобую індывідуальнасць надта так вот раздзьмулі, гэтак, маўляў, і Уітмен, вось, заснавальнік фактычна з'яўлення этого сучаснага мастацтва, і ён кажа, ну, і многія яшчэ ўсё яшчэ вераць у гэтую ерась, вось, там, не ведаю, прыводзіць прыклады, там, Пикассо, например, кажа, ну что это такое, як просто вот это вся нейкая, это синтез несполучального, так, это вера ў тое, что я нібыта аб'ядноўваю там весь сусвет, насамрэч ніякага этого я не існуе, і так далей. То бок ён выступае вось супраць вось гэтага такога, супраць суб'ектывізму, так, супраць гэтага якання такога, так, якое просто, ну, для нас там у сучаснасці здаецца абсолютно нормальным, як бы, да, ось, у развітым капіталізме мы гэта ўспрымаем просто як нешта само сабой зразумелае. Вось, а Борхес якраз, як і Брытон, у той час выступаюць супраць вось гэтага ўсяго, з розных пазіцый, натуральна. Вось, але як бы адной, так сказаць, прагай ці мэтай яны кіраваныя у гэтым. Вось, гэты тэкст Борхеса напісаны, ну, прыблізна ў той самай год выйшаў, да, калі выйшаў Уліс, то бок Біблія мадэрнізму, можна сказаць, да? Дык вось я лічу, што як бы Борхесаў тэкст якраз это адзін з першых як бы постмадэрновых тэкстаў. То бок фактычна ён сапраўды, ён крытыкуе мадэрн, так, з ягоным, так сказаць, індывідуалізмам, з ягонай вось гэтай верай. Вось, ён просто вот вяртаецца да нейкіх такіх крыніц, да, даволі цікавых, там Шопенгауэра, там Вільяраэля, вось Агрыпы, то бок тут недзе тут пачынаецца разыходжанне ўжо сталага Борхеса з ягонымі вот этими мадэрновымі ультраісцкімі пачаткамі. Хаця тэкст выходзіць у першым нумары ультраісцкага часопіса, так, про. Вось. Такім чынам, хто там яшчэ згадваецца, што не зразумеў, Масідоніо Фернандес, это таксама вельмі важна, это быў сябар Борхесавага бацькі, вось, старэйшы за Борхеса там на 20 з нечым гадоў. Вось, гэта быў у сваю чаргу такі гуру Борхеса самога, так, такі ягоны старэйшы сябар і фактычна настаўнік. То бок яны вельмі шмат размаўлялі разам, і Масідоніо, ён быў такі, ну, надзвычай як бы своеасаблівы чалавек того часу, чымсьці Раймона Руселя мне нагадвае, ну, такі вось як бы з нетыповымі як бы і тэкстамі, з нетыповымі ідэямі, ну, гэта асобная тэма, але ён меў на Борхеса сапраўды вялікі ўплыў. І паводле чутак, ну, насамрэч, пацверджаных, Масідоніо Фернандес таксама адмаўляў існаванне я. То бок і тут можна знайсці пэўны ўплыў на Борхеса. Так, вось такі тэкст. Адзін, по-моему, адзін з самых цэнтральных, вельмі характэрны для ранняга Борхеса, вось, менавіта як эсеіста такого Борхеса, паэта такога, так, ультраісцкага, вось, няўрымслівага, і тэкст, у якім, калі не памыляюся, магу памыляцца, але думаю, што не памыляюся, упершыню Борхес згадвае буддызм, цытуе пасажы, так, з пераказу буддыйскай філасофіі і дасведчвае сам, што ён, хутчэй за ўсё пад уплывам Шопенгауэра, пра што ён сам потым будзе казаць, чытае кнігі па буддыйскай філасофіі. Вось, таго ж Грыма, напрыклад. То бок крышачку падзабытае вось гэтае святло Азіі раптоўна як бы пачынае па-новаму Борхесу свяціць, і як бы ён больш сур'ёзна пачынае гэтым займацца. Ну што ж, гэта быў 22 год напісання, 25 год публікацыі, праходзіць плюс-мінус 10 гадоў, болей 15, скажем так, умоўна кажучы.
Праходзіць 15-16 гадоў, і эпізод наступны называецца «Барбар у Азіі». «Барбар у Азіі» – гэта кніга Анры Мішо, вядомага пісьменніка. Вось. Чым яна важная для Борхеса, гэтая кніга? Тым, што ён яе пераклаў на іспанскую мову. Борхес перакладаў не такі шмат, трэба сказаць, але калі ўжо перакладаў, то, в прынцыпе, ён ведаў, чаму ён перакладае і што. Вось. Я гэтую кніжку чытаў у чэшскім перакладзе, мушу сказаць, і як бы, не дзіўлюся, што Борхес пераклаў менавіта яе. Вось. Такая кніжка «Барбар у Азіі», то бок там падарожжа Анры Мішо, якую у 30-х, на пачатку 30-х гадоў. Вось, кніжка выйшла, арыгінал французскі, ў 33-м годзе, то бок это падарожжа ў Індыю, Індакітай французскі, Кітай, Японію. То бок, і называецца вельмі так «Барбар у Азіі», то бок ён заходніка, сапраўды Барбар, значит, лічыць. Так вось Борхес выбірае эту кніжку для перакладу у часе Другой сусветнай вайны. Вось, на самом пачатку кніга выходзіць ужо ў 41-м годзе у выдавецтве «Сур». «Сур» — это часопіс, выдавецтва, з якімі ён супрацоўнічаў у Буэнос-Айрэсе. Вось, Борхес тады сказаў пра Мішо, што гэта пісьменнік, які не мае сабе роўных у літаратуры нашага часу. Вось, не слабая рэкамендацыя, я сапраўды як бы рэкамендую і Анры Мішо, і гэту кнігу канкрэтна. Вось. І як бы доўга на ёй спыняцца няма магчымасці, это як бы асобная тэма. Вось, гэта такі, як бы, я это ўспрымаю як такі, як бы супрацьвага такая, так, значыць, падарожжа на край ночы Селіна, да? Селіна падарожнічае ў Афрыку, ось, а тут Мішо падарожнічае у Азію. Але, вельмі напісана яна так проста вот паэтычна, вельмі канкрэтна, проста вось зацемкі такія вось дакладныя, трапныя, проста і сфармуляваныя бліскуча, то бок сапраўды, так. Гэта яшчэ можна параўнаць і з кніжкай Роляна Барта, пазнейшай «Імперія знакаў», так, калі Барт паехаў у Японію і надзвычай глыбока там эту тамтэйшую рэчаіснасць разглядаў, то, в прынцыпе, тут як бы той самы, то бок, шчыра рэкамендую. Не ведаю, ці яна была перакладзена на нейкую з зразумелых нам моў. Вось, спадзяюся, што так. Дык вось зноў жа Азія, вось, натуральна там узнікаюць эпізоды буддызму. Мішо апісвае розніцу паміж вось гэтым заходнім светапоглядам і паміж гэтымі як бы каланізаванымі, так, народамі, вось. І спрабуе менавіта як бы нечаму ў іх навучыцца, так. Вось, ён не першы быў, вядома, як бы там быў, да яго там многія, там Кіплінг, вось, Эдвін Арнолд, там і іншыя, але як бы у Мішо это вельмі так пераканаўча, я б сказаў, гучыць. Вось. І што для нас цікава, што перакладаючы гэтую кнігу, адначасова Борхес працуе над, напэўна, самай вядомай сваёй калекцыяй нізкай апавяданняў, якая, в прынцыпе, потым і прынясе яму той, што называецца славай. Вось, пасярэдніцтвам французскіх якраз перакладаў. Гэта кніга «El jardín de los senderos que se bifurcan», сад, дзе сцежкі раздвойваюцца. Эта кніжка, это першая частка ягонага зборніка «Фіксіонес», вось, фікцыі, ці там прыдумкі, вось, вымыслы і хітрасплецення, як это перакладаецца на расейскую, вось, і «Фіксіонес» выйшлі ў 44-м годзе. Так вось, першая частка этой кнігі называецца «El jardín de los senderos que se bifurcan». І гэтую кнігу ён якраз піша паралельна, яна выйшла асобна ў 41-м годзе, і паралельна ён піша яе разам з тым, як працуе фактычна над перакладам Анры Мішо. То бок, я думаю, што там пэўны ўплыў вось гэтага такога эканомнага, напэўна, стылю там мы знойдзем. Вось. Дык вось, гэта такі вось прамежкавы, я б сказаў, эпізод. Але ідзём далей. Праходзіць яшчэ 10 гадоў. Даволі важных 10 гадоў у жыцці Борхеса, як я ўжо сказаў, ён пачынае набываць вядомасць як пісьменнік, прычым ужо па-за межамі Аргентыны, і фактычна па-за межамі вось іспанамоўнага свету. Як это здарылася? Здарылася так, што падчас Другой сусветнай вайны, гэтак жа як сюррэалісты уцякалі
з Францыі у Мексіку, Злучаныя Штаты. Вось гэта ж некаторыя з іх з інтэлектуалаў у акупаванай Францыі пераехалі ў Аргентыну. І адным з іх быў якраз сюррэаліст, блізкі паплечнік Брэтона Хорхе Каюа. Малады такі, яго вельмі любілі сюррэалісты, вось ён быў такім таксама вундэркіндам, і вось ён валодае гішпанскай і натрапляе ў 40-х гадах менавіта на гэты зборнік Борхеса «Фіксіёнес», які просто, ну, вот яму выносіць мозг, што называецца, і ён яго перакладае на французскую. Адразу пасля вайны вось выходзіць ягоны пераклад, і пра Борхеса пачынаюць казаць як пра аднаго з самых яскравых, ну, разам з Эрнесто Сабато, пра якого мы казалі на самым пачатку, які ўсіх здзівіў сваім тунэлем недзе ўжо ў 47-м годзе. Вось так і пра Борхеса пачынаюць казаць як проста аднаго з выразных сучасных пісьменнікаў, проста нечакана, да, што Лацінская Амерыка раптоўна, канкрэтна Аргентына там спараджае такіх вось таварышаў. Вось. І ягоная прафесійная дзейнасць літаратурная, яна набывае крышку іншыя ўжо абароты, хаця у самой Аргентыне ён застаецца такім пісьменнікам апальным, што называецца. Яго на той момант выгналі з нацыянальнай бібліятэкі падчас вайны, так, Перон, так, за тое, што ён падтрымліваў падчас вайны хаўруснікаў, так, Амерыку, Брытанію, Францыю, вось, быў антыфашыстам, і такім чынам Перон якраз яго прагнаў з гэтай працы, там прымусіў там нейкіх там птушак там лічыць, да, на куранят, вось, на нейкай фабрыцы. Борхес паспрабаваў, не змог, вось, і сышоў і думаў, чым я буду зарабляць. Вось тады ён пачынае зарабляць сваімі лекцыямі, і журналістыкай, пісанінай ён зарабляў усё жыццё дагэтуль, а вось публічна ніколі не выступаў. Чаму? Таму што ён заікаўся, ось, і вельмі не хацеў, палохаўся прамаўляць на публіцы, вось, але сяк-так жыццё яго змусіла, ён навучыўся, там ягоная мама яму там дапамагла, вось, крышачку ён там выпіваў, ён наогул быў абстынентам, але вось перад лекцыямі дазваляў сабе крышку выпіць. І такім чынам, і потым, што называецца, з браневічка. Але насамрэч, это неверагодна, калі вы слухаеце Борхеса, неверагодна, як ён гаворыць. Вось ён, як кніга напісаная, это сапраўды настолькі пісьменна, літаратурна і прыгожа. Ён здольны прамаўляць. Бок я асабіста амаль ніколі, толькі ў інтэрв'ю там пару разоў чую, як ён заікаецца. Але цікава, што ўсе запісы Борхеса, яны паходзяць ужо з пазнейшага часу. То бок з часу, калі яму там 50 з нешым, там 60 гадоў, 50 нават не, то яшчэ 50-е гады не настолькі. Менавіта, ён фактычна аднагодак, што называецца, 20-го стагоддзя, так, ён нарадзіўся ў 1999-м. То бок там даволі лёгка прасачыць. То бок фактычна такая ўжо вядомасць не сірот уже інтэлектуалаў, а такая, усеагульная нейкая такая масавая да яго прыйшла недзе 60 з нечым гадоў, там бліжэй да 70. І тады пачалі запісваць ягоныя і прамовы, там выступленні, там лекцыі, інтэрв'ю шматлікія ў тэлевізіі тады з'явіліся, вось, нейкія фільмы дакументальныя, накшталт Борхес para millones, там Борхес для мільёнаў, уяўляеце. То бок нават тых, хто не чытаў Борхеса ніколі, усе ведалі, хто это такі. Сястра моей бабуля, калі прыехала з Аргентыны ў 94-м годзе, я ёй кажу: Борхеса, не маглі бы мне там перадаць, прывезці там ці даслаць? А мне: Борхеса. А, Борхес. Яна чамусь назвала яго Борхес. Сама аргентынка, хаця это самае. Вось. Бок ніколі я не чытала, вось, але кніжку мне потым даслала. Дык я пра што? То бок ніколі я не чуў, каб Борхес рэальна заікаўся. Ён быў славуты сваім гэтым заіканнем, вось, але парачку разоў там недзе ў інтэрв'ю, там калі ён там па-ангельску размаўляў, то там штосьці. А так, в прынцыпе, вельмі прыгожа ён прамаўляе. Вось. Дык вось наступны тэкст, які я таксама буду цытаваць, гэтым разам амаль што цалкам. Наступны эпізод «Асоба і Будда».
Персоналідад эль Будда, тэкст, які з'явіўся ў часопісе Сур у 1950 годзе. Чытаем. У кнізе Эдмунда Гардзі, прысвечанай выкладу буддызму «Der Buddhismus nach älteren Pali-Werken» 1990 год, ёсць раздзел, які Шмідт, рэдактар другога выдання, ледзь не прыбраў, але тэма якога навісае часам прыхавана, але заўжды немінуча над усякім заходнім меркаваннем пра Будду. Я маю на ўвазе параўнанне асобаў Будды і Ісуса. Гэтае параўнанне заганнае не толькі праз глыбокія адрозненні ў культуры, нацыі, намерах, што раздзяляюць двух настаўнікаў, але з прычыны самога панятку асобы, які пасуе аднаму, але не другому. У прадмове да кнігі Карла Ойгена Ноймана, якая выклікала столькі захаплення і несумненна яго вартая, ухваляецца асабісты рытм буддавых казанняў. Герману Беку, буддізмус, першая частка, 9 старонка, здаецца, што ў прамовах палійскага канону відаць пячатка непаўторнай асобы. На маю думку, абодва гэтыя тэксты могуць увесці ў зман, маецца на ўвазе Ноймана і Бека. Гэта праўда, што ў легендзе і гісторыі Будды не бракуе лёгкіх і рацыянальных супярэчнасцяў, якія выдаюць стыль «я». Прыняццё ў сангху ягонага сына Рагулы ў веку 7 гадоў, што супярэчыць правілам, усталяваным самім Буддам. Выбар для цяжкіх гадоў пакаяння прыемнага месца, каля ракі з вельмі чыстай вадой сярод палёў і вакольных сяліб. Рахманасць чалавека, які прамаўляе казанні ільвіным голасам. Сумнавядомы абед з салёнай свініны, а паводле Фрыдрыха Цымермана з грыбоў, што прыспешыў смерць вялікага аскета. Гэта ўсё такія надта асабістыя дэталі, якія Борхесу не надта падабаюцца. Але колькасць такіх эпізодаў абмежаваная. Настолькі, што сцэнар у «Эссе sur la légende du Bouddha» ў 1972 годзе прапанаваў салярную гіпотэзу, паводле якой Будда, як і Геркулес, ёсць персаніфікацыяй сонца, і ягоная біяграфія вельмі прапрацаваны прыклад de сімволізм атмосферык. Мара, дэмон, так, гэта навальнічныя хмары. Кола дхармы, якое Будда раскруціў у Бенарэсе, гэта сонечны дыск. Будда памірае са змярканнем і гэтак далей. Яшчэ больш скептычны ці наіўны за сцэнара галянскі індоляк Керн, які бачыў у першым сходзе, саборы, так, усіх буддыстаў алегорыю нейкага сузор'я. Отто Франке ў 1914 годзе напісаў, што Будда Готама дакладны адпаведнік НН, nomen nescio. Вось, імя невядомае, ці там no name, як па-ангельску перакладаюць. Вось, то бок, ніхто, так? Значыць, гэта Борхес прыводзіць прыклады тых, хто бачыў у Будду не асобу, так, не канкрэтнага чалавека, а проста нейкую там увасабленне, персаніфікацыю. Вось, ну, і ён і сам схіляецца да гэтай думкі, прынамсі, у гэтым эссе. Значыць, вось потым ідзе апісанне буддавай легенды, вось далей Борхес піша. На досведку ілюзорнае змаганне заканчваецца, і Сіддхартха бачыць свае папярэднія ўцелясненні, якія будуць мець канец, але не маюць пачатку, і ўцелясненні ўсіх жывых істот, і бясконцую сетку, якую сплятаюць прычыны і наступствы ва ўсім сусвеце. Тады ён здагадваецца пра існаванне 4 узнёслых праўдаў, якія потым будзе прапаведаваць у аленевым гаі. Ён больш не прынц Сіддхартха, ён Будда, прабуджаны, который не сніць аб тым, што ён хтосьці, который не кажа «я ёсць, гэта мой бацька, моя маці, моя спадчына». Таксама ён Татагата, той, хто давяршыў свой шлях, хто стаміўся ад свайго шляху. Вельмі цікавы пераклад, інтэрпрэтацыя Борхеса, што Татагата, той, хто добра сышоў, паводле яго, это той, хто стаміўся ад свайго шляху. Цікава. У першую траціны ночы Сіддхартха згадвае звяроў, людзей і багоў, якімі ён быў у мінулых жыццях, але гаварыць пра перасяленне ягонай душы не слушна. У адрозненне ад іншых філазофскіх сістэмаў індастану, буддызм адмаўляе, што існуюць душы. Меліндавы пытанні, апалегетычны твор другого стагоддзя апавядае пра гутарку між каралём Бактырыянам Мінандрам і манахам Нагасэнам. Той разважае, што гэтак жа, як рыдван караля не ёсць ні коламі, ні корпусам, ні восью, ні трайнёй, ні хамутом, гэтак жа чалавек не ёсць матэрыяй, формай, уражаннямі, уявамі, інстынктамі ці свядомасцю. Слушна. Гэта вось той самы, як бы, аргумент, які ён згадвае ўжо